Добрый день, поважаныя гледачы. Это рух «Вольная Беларусь». Я Зянон Пазняк. Побач мой коллега Павел Усов. Мы находимся в такой нашей импровизованной студии з нагоды вельмі значной для нашей истории дня. 39 год тому взорвалась Чернобыльская атомная электростанция. Это наивеликшая катастрофа, якая была на Земле у сувязі з атомной энергетикой, калі не казаць про выпрабаванне атомной зброі. І ось гэты дзень ён засведчыў нашу трагедыю нашего народа, якая цягнецца до сённяшняга дня і будзе цягнуцца яшчэ шмат гадоў. І вось цяпер ситуация в свете меняется адносіны до ядерной энергетики, меняются политичные погляды, але Чернобыль застаецца. Он застаецца нашей трагедией. И вот об этом мы сегодня хотим поговорить. Які выход, что нам робить. На початку дозвольте я коротко для людей, якія родились позднее, якія не ведаюць, что такое Чернобыль, магчыма. Я расскажу коротко историю. Чернобыльская атомная электростанция, она побудована на березе реки Припять на украинском боку. Гэтая станция будовалась в Советском Союзе, она будовалась авралом, потом высветлилось, что там были великие недопрацоўкі. Але самое галоўнае, што яна ўзарвалася ў выніку памылак людзей, якія абслугоўвалі гэтую станцыю. Калі адбыўся гэты выбух, взорваўся 4-й рэактар, то ў паветра было выкінута столькі радыеактыўнага рэчыва, як бы гэта ўзарвалася 100 бомбаў Хіросімы. Это сведчанне вучоных. И самая великая беда, что в той час ветер дзьмуў у бок Беларуси. И радиоактивное рэчыва найбольш пошло на Беларусь. Конкретно, так само высветлено, 70% радиоактивного рэчыва асело на Беларуси и пошло нават далёка аж до Скандинавии. И вось, калі гэта адбылося, ніякой информации не было ни в Беларуси, ни по Советскому Союзу. А інфармацыя павінна была быць, таму што на пачатку, калі адбыўся гэты выбух, у паветра у асноўным выбухнулі радыенукліды йода-137. Гэта ізатоп жыве 8 дзён, першы яго паўраспад – это 8 дзён. І ў гэты час вельмі важна было папярэдзіць людзей і даць ім адпаведныя лекі. Это йодзісты калій, это пратэктар, як не пускаў бы гэтыя радыенукліды в организм. Нічога не было зроблена. І людзі это не ведалі. У гэты час савецкія улады камуністычныя ў Беларусі запланавалі у Гомелі, это вельмі блізка ад Чарнобыля, у сувязі з 1 маем парад. І туды сагналі шмат дзяцей. І вось дзеці гэтыя, яны ўсе аказаліся хворымі. Таму што была вельмі великая радиация, и некоторые померли, а некоторые засталіся хворыми на все жыццё. Вось у якім стане апынуўся наш народ. Мало того, ветер дуў постоянно на поўнач, ён мог перемяніцца, и тому было прынята рашэнне ў России, каб воблакі радыеактыўныя, якія над Беларусью, опусціць на Магілёўскую вобласць. Потому что они думали, что они могут пойти на Москву. И была специальная створена команда летчиков, якія специальные рэчывы опускали на гэтыя воблакі, и воблакі осядали на головы белорусов. И теперь у Чэраковском, Славгородском районе Могилевской области такая самая радиация, як и в 30-километровой зоне каля Чарнобыля. Вот что робил Советский Союз.
Упершыню толькі 14 мая выступіў Гарбачоў па тэлебачанні і даў такую інфармацыю, што вот тут адбылася невялікая аварыя, вот, але нічога страшнага, прымаюцца меры і гэтак далей. Такім чынам, вось гэтая трагедыя, якая здарылася, яна пасыпалася на наш народ. Нашы людзі, ў першую чаргу беларусы, ліквідавалі гэтую трагедыю. Это сотні людзей памерла. Яны атрымалі велізарныя дозы радыяцыі. Ратавалі вось гэтую станцыю, каб яна не ўзарвалася далей. Што далей? Далей у 88 годзе быў утвораны Беларускі народны фронт, і мы ўзялі на сябе задачу змагання за Чарнобыль. Рабілі мітынгі, рабілі спатканні з людзьмі, расказвалі, як не супраціўляліся Саветы, нам гэта удалося рабіць. Мы зрабілі у красавіку, 26 красавіка 89 года, такую акцыю, якая называлася «Гадзіна смутку і маўчання». У цэнтры Менска сабраліся 1000 людзей, запалілі свечкі, біў чарнобыльскі звон і моўчкі стаялі цэлую гадзіну. Это было надзвычайнае ўражанне на ўсіх, тому што людзі адчулі трагедыю, якая апусцілася на нашу нацыю. Потым 30 верасня, ужо ў восені гэтага года, была створана такая акцыя «Чарнобыльскі шлях». З усей Беларусі, асабліва з тых зон, з Брагіна, з Хойнікаў, з Гомеля, з'язджаліся людзі. Камуністы паставілі заслоны, паднялі войска, паднялі міліцыю і стараліся не пусціць людзей у Менск. З Гомеля выходзіла калона 1000 асоб, хацелі ісці пешшу ў Менск. Усюды гэтыя былі заслоны, это войска, міліцыя, людзей не пускала, тым не менш людзі прыйшлі, хто прорваўся. І 30 тысяч прайшло ад гадзінніковага завода аж да тагачаснай плошчы Леніна, цяпер незалежнасці. Быў праліўны дождж. Пад праліўным дажджом людзі выступалі. Прыехаў Адамовіч Алесь з Масквы, прывёз там яшчэ акадэміка аднаго вядомага. Потым была прэсавая канферэнцыя, цвет нашай навукі быў на гэтай канферэнцыі. Цвет навукі, акадэмія навук падтрымлівала народны фронт. Нягледзячы на то, што быў камунізм, і камуністы стараліся любымі спосабамі не дапусціць, каб праўда даходзіла да людзей. Тым не менш, фактычна тады падтрымліваў увесь народ, бо для ўсяго народа гэта мела значэнне. Пасля чарнобыльскага шляху 25 лістапада 89 года адбылася міжнародная асамблея «Чарнобыльскі шлях», народны фронт склікаў яе. Былі прадстаўнікі з Молдовы, з Украіны, з краінаў Прыбалтыкі, з Польшчы. Быў створаны народны трыбунал. Это ўсё насуперак камуністаў. Змагаўся фактычна адзін фронт. І потым, калі мы ўвайшлі ў Вярхоўны Савет, это в 90-м годзе адбыліся выбары, мы падрыхтавалі чарнобыльскае заканадаўства. Яно было прынята, і людзі атрымалі абарону. Тыя, якія пацярпелі, якія здаровыя. Акрамя таго, мы стварылі такую арганізацыю, якая называлася «Дзеці Чарнобыля». 1000 дзяцей з гэтых зонаў, з Магілёўскай вобласці, з Берасцейскай, былі вывезеныя за мяжу Украіны, у Італію, у Ірландыю, Канаду. І яны жылі у чыстай абстаноўцы, ім давалі лекі і папраўлялі сваё здароўе. Хачу яшчэ раз паўтарыць, займалася толькі грамадства. Камуністы, улады гэтым не займаліся. Займаўся народны фронт і сам народ. І вось цяпер вы ведаеце, што адбылося. Тыя землі, якія нельга было апрацоўваць, Лукашенко загадаў апрацоўваць. Усякія льготы для людзей, якія пацярпелі ад Чарнобыля, знішчаны, всякая дапамога знішчана. Прадукты, якія там вытвараюцца, ідуць на наш унутраны рынок. Афіцыйныя дадзеныя, наша моладзь, якую бяруць у войска, на 70% яны хворыя. Это ўсё вынік Чарнобыля. Так вот, праблема, вялікая праблема здароўя нашай нацыі, яно засталося. Ліквідаваны інстытут радыялогіі Лукашенкам, ліквідаваны всякія даследаванні. І гэта ўсё ўплывае на тое, каб нацыя вымірала. І
Раней грамадства ў свеце разумела гэта. Стараліся неяк дапамагчы беларусам. Асабліва, як потым выбухнула ў Японіі Фукусіма, прабачце. Вот. А цяпер сітуацыя перамянілася ў сувязі з энергетычным крызісам. І цяпер вы бачыце, што і ў Еўропе, і ва ўсім свеце пайшоў зрух да ядзернай энергетыкі. Ужо ніхто не гаворыць пра Чарнобыль. Ніхто не гаворыць пра Фукусіму. Хаця это вялікая небяспека. І фактычна мы, беларусы, засталіся адзін на адзін са сваёй трагедыяй і са сваім антыбеларускім рэжымам. І вось тое, што я расказаў, зараз узнікае пытанне, што нам рабіць. Вот як у гэтай сітуацыі ратавацца, ратаваць народ? Ці можам мы ўплываць на міжнародную палітыку? Ці ёсць у нас міжнародная дапамога на сённяшні дзень? Які выхад з гэтай сітуацыі? Бо народ у нас адзін. І пра яго здароўе, яго будучыню трэба думаць і трэба змагацца. Як вы лічыце, Павел, вот гэта абстаноўка, якая ўтварылася, што можна тут сказаць? Гэта грунтоўнае асноўнае пытанне, якое належыць нам у будучым вырашаць. Але я хацеў бы на пачатку звярнуць увагу на некалькі такіх вельмі важных момантаў, якія звязаныя менавіта з памяццю пра Чарнобыль, бо Лукашенко не толькі ліквідаваў ільготы, не толькі пачаў палітыку загаспадаравання вось гэтых рэгіёнаў. За вось увесь гэты перыяд, што ён знаходзіцца пры ўладзе, ён змагаўся з памяццю пра Чарнобыль. Фактычна, калі мы паглядзім на нашае грамадства, мала хто зараз можа памятаць пра тыя падзеі, якія асабліва маладыя. Па сутнасці, мы назіраем мэтанакіраванае сціранне памяці пра трагедыю ў Чарнобылі, як камуністы сціралі памяць пра рэпрэсіі, пра курапаты, пра Катынь, пра Гулаг. Нарадзілася цэлае пакаленне людзей, якія не памяталі злачынствы сталінскага рэжыму і камунізму. Тое ж самае робіць Лукашенко і, дарэчы, робіць расійская прапаганда. Паглядзіце, нічога пра Чарнобыль, асабліва расейцы, нічога не ўзгадваюць. І Лукашенко рабіў гэта па дзвюх прычынах. Асноўная прычына гэта, канешне, тое, што Чарнобыль стаўся, як і курапаты, сімвалам антыкамунізму. Гэтай мабілізацыі антыкамуністычнай, антытаталітарнай. І каб здабыць вось гэтую легітымізацыю народа, ён проста пачаў дыскрэдытаваць саму памяць пра Чарнобыль. Я удзельнічаў неаднакратна ў чарнобыльскіх шляхах, у Менску, якія там былі рэпрэсіі. Вельмі моцныя рэпрэсіі, скіраваныя на удзельнікаў менавіта чарнобыльскага шляху, каб не дапусціць таго, каб памяць пра Чарнобыль укаранялася і заставалася ў Беларусі. Гэта таксама было звязанае з тым, што Лукашенко праводзіў прарасейскую палітыку, вось гэтую інтэграцыю. І каб абяліць вобраз Расіі, трэба было знішчыць памяць пра Чарнобыль. Бо як інтэгравацца са злачынцамі? Ну так. Як інтэгравацца са злачынцамі? Увесь час наратывы былі адны і тыя, што расейцы нашыя браты, якая трагедыя, што разваліўся Савецкі Саюз, і цалкам забыццё пра тое, што Савецкі Саюз нам прынёс. Пабудавалі фабрыкі, пабудавалі заводы, як расквітнела Беларусь за часоў камуністаў, а тое, што беларусаў забівалі, і потым яшчэ пры дапамозе вось гэтай палітыкі замоўчвання, калі мэтанакіравана людзі нічога не ведалі, пра што вы узгадалі, ішлі на парады, ішлі на гэтыя святы, і якая небяспека нясе з сабой радыяцыя, ніхто не ведаў. Нічога ніхто не ведаў, і гэта злачынства. І Лукашенко зрабіў усё, каб у свядомасці людзей, беларусаў і па сённяшні дзень Расія была добрыя расейцы. Без Расіі мы нікуды.
Мы павінны быць з кім мы павінны быць злачынцамі, якія зараз забіваюць украінцаў, якія забівалі праз гэты Чэрнобыль, праз катастрофу і украінцаў і беларусаў. Вось што да чаго дасягнуў рэжым Лукашенка. І нездарма на працягу ўсёй гісторыі казалася пра тое, што ў нас два Чэрнобыль. Чэрнобыль 86-го і Чэрнобыль, які распачаўся 94-м. Палітычны Чэрнобыль, які да сённяшняга дня нішчыць нашу нацыю, які выкарыстоўваюць расейцы. І чаго мы дасягнулі? Вось прайшло амаль 40 год. Мы маем ядерную зброю расейскую на тэрыторыі Беларусі. Гэта пакуль што тактычная ядерная зброя. І яна, вось, як кажуць, знаходзіцца зараз, можа знаходзіцца ў Асіповічах. І потым, верагодна, хутчэй за ўсё, мы будзем мець стратэгічную ядерную зброю. Усе шапкі засталіся, Лукашенко спецыяльна іх пакінуў. Гэта першы такі небяспечны момант. У выпадку нейкай правакацыі на мяжы, у выпадку пашырэння канфлікту, Беларусь будзе знішчана ударамі ракетнымі, ну, скажем, з альянтаў НАТО, калі канфлікт выйдзе па-за межы Украіны. Дарэчы, у 18-м годзе, калі яшчэ была адміністрацыя Абамы, у ЗША яны праводзілі навучэнні штабныя ў НАТО. І першы удар ядерны яны скіроўвалі на Беларусь. Дарэчы, цікавы яшчэ момант трэба адзначыць. Атамную электрастанцыю пабудавалі. Грамадскасць была супраць, каб яе будаваць. Тым больш, это з 6 варыянтаў выбралі самы горшы на геалагічным разломе. Кожныя 100-150 гадоў там землятрус да 7 балаў. Вот. І гэты землятрус, ад яго мы не ведаем, калі ён будзе, ад яго не дзенешся нікуды. Пабудавалі менавіта на гэтым месцы. І вось атамная станцыя – гэта другі чыннік. То бок, наколькі нас захоплівае расійскія ўплывы ядзерныя. Вось на пачатку атамная электрастанцыя, потым выкарыстанне Беларусі як элемент агрэсіі супраць Украіны, з'яўленне ядзернай зброі на тэрыторыі Беларусі, яна будзе, я думаю, што ў колькасці павялічвацца на нашай тэрыторыі. Мы становімся аб'ектам для нанясення удараў прэвентыўных, калі спатрэбіцца з боку краінаў НАТО. І вось, вяртаючыся да атамнай электрастанцыі, яна пабудавана рускім. Расейцы далі на гэта крэдыт каля 10 мільярдаў даляраў, якія мы павінны выплаціць Беларусь да 35-го году. Фактычна, ядзернае паліва – гэта расійскае ядзернае паліва. Пытанне ядзерных адходаў пакуль што не вырашана, і хутчэй за ўсё яно застанецца, магчыма, ў Беларусі. І, дарэчы, Беларусь можа стаць таксама ямай для ядзерных адходаў той жа Расіі, якія будуць везці ў Беларусі, будуць недзе там у магільніках захоўваць, пра якія мы ўвогуле нічога не ведаем. Далей. Паглядзім, давайце, на сітуацыю, якая склалася ва ўкраіне з Запорожскай атамнай электрастанцыі, якая склалася сітуацыю ў Чэрнобылі падчас агрэсіі. Станцыя ў Астраўцы, якая знаходзіцца 40 кіламетраў ад Вільні, можа стаць механізмам ядзернага шантажу. Асабліва зараз. І яны так і рабілі. І як гэта зроблена з Запорожскай атамнай электрастанцыі ва ўкраіне, так могуць зрабіць і з атамнай электрастанцыі ў Беларусі, зрабіць з гэтага брудную бомбу. Зрабіць нейкія там правакацыі, сабатаж, нездарма каля мяжы з Літвой гэта зроблена, нездарма зараз ваяжы на Рышкіны адбываюцца і павелічэнне расійскай прысутнасці. Мы сталі закладнікамі, Беларусь стала закладніцай, мы сталі закладнікамі Расіі у яе бруднай гульні супраць Захаду, супраць чалавецтва. Фактычна, яны зараз здзяйсняюць злачынства супраць чалавецтва. Дарэчы, пра Расію я такі выпадак хочу расказаць. Фільм зняты па гэтаму. Значыць, калі вырашылі асаджаць гэтыя воблакі радыактыўныя на Беларусь і стварылі эту групу лётчыкаў, то воблакі асадзілі. Хто ведаў, хто не ведаў, таму што прапаганда працавала так, што быццам бы гэтага не было, але это было, это ясна, бо радыяцыя вельмі вялікая там.
Я быў у тых вёсках, якія высялялі ў Вепрыне, ў Чудзянах. Это жудаснае відовішча. Мёртвая вёска. Яе ў 99-м годзе увогуле закапалі пад зямлю. А яна у Чаўскім раёне. Вось. Так вот, стварылі тую групу, і якраз недзе праз некалькі год, недзе ў пачатку 2000-х прыехала група BBC у Нью-Йорк здымаць там фільм пра клімат. І я расказаў ім пра Чарнобыль. Яны перакваліфікаваліся, кажуць, адразу рашылі зняць гэты фільм, гэты сюжэт. І я ім падказаў ехаць у Маскву, што там была вот такая група, была такая газета «Советская Россия», і там былі дадзеныя аб тых людзях, якія скідалі гэтыя бомбы на нашыя воблакі. Яны паехалі ў Маскву і знайшлі аднаго жывога чалавека, астальныя памерлі. Вот гэтыя лётчыкі, якія скідвалі, яны ўсе памерлі. Астаўся адзін такі Грушын. І вот яны не сказалі, у чым там сутнасць. Ён думаў, што ён герой, яму надалі героя, ён увесь увешаны медалямі. І вот яны яго запісалі. І вот, дарэчы, у фільме это ўсё ёсць, ён ёсць у інтэрнэце, можна паглядзець. І вот там было такое пытанне, што скажыце, а чаму вы вырашылі апускаць гэтыя воблакі тут, у Беларусі? А ён и кажа, а знаете, а если бы ветер изменился, они бы пошли облака на Москву и могли бы погибнуть миллионы людей. Он не соображает, что он говорит. Вот там люди, а тут не люди, тут можно опускать. Вот. И вот это, в этом фильме это самое такое, ну, страшное место, але як яно показывает істоту вось гэтага Мордара. Вот они зараз вядуць вайну. Вот недавно бомбовали баллистичными ракетами Сумы. 35 человек загинуло. Знаете, люди вербница, вербная неделя, люди пришли до церкви. Мы с Павлом были якраз у Сумах у вересні минулого года. Вот, были у той церкви, были вот на этой площади, все, где вот створено это вот злочинство. Так вот, для их это не люди, это можно. Это можно. Вот. И разумеете, что мне такое склалося ўражанне, вот, бо у меня шмат было контактов, я уже 30 год на Захадзе гэтага не разумеюць. Яны не разумеюць, што маскалі могуць быць такія людзі, што яны не такія, як яны. Вот яны гэтага не разумеюць. І вот Чарнобыль гэтаму найболей пацвярджае, асабліва вось гэта варварства двойное. З аднаго боку на нас уся радыяцыя амаль што пайшла, і яшчэ ў дадатак на нашыя галовы апусцілі радыактыўныя воблакі. Маўляў, вы не людзі. І як магільная пліта пабудавалі яшчэ і станцыю атамную ў Астраўцы. І яшчэ збіраюцца хочуць пабудаваць у Магілёўскай вобласці. Вот. Добра. Што нам з гэтым вось рабіць? Так вот мне вот пытанне да вас як да палітолага. Но у этой ситуации, якая утварылася, калі Чарнобыль уже у Европе забыли, все, что нам рабіць? Мы засталіся адзін на адзін з нашай трагедыяй. Тут пакуль мы маем такую сітуацыю палітычную і геапалітычную ў рэгіёне, наўрад ці мы можам нешта змяніць і на нешта паўплываць унутры краіны. Але я думаю, што на сённяшні дзень вельмі важна вярнуць гэтую тэму на павестку дня як гуманітарную праблему. Вярнуць у еўрапейскія калідоры ўлады, таксама верагодна вярнуць гэта ў размовах з амерыканцамі, бо гэтае пытанне небяспечнае, гэта пытанне вынішчэння нашага народу, бо генафон такім чынам таксама вынішчаецца. Вярнуцца знову да пытання праграмы вывозу беларускіх дзяцей на лекаванне ў еўрапейскія краіны, бо гэтая праграма зачынена. Я наколькі ведаю, зачынена рэжымам з палітычнымі мэтамі. З палітычнымі мэтамі. Я лічу, што варта дамагацца праз, магчыма, міжнародныя гуманітарныя арганізацыі, праз Чырвоны крыж менавіта вярнуць гэтае пытанне дзяцей. Ратаванне беларускіх дзяцей, аздараўленне беларускіх дзяцей, асабліва з
рэгіёнаў, бо ў эканамічным плане рэгіёны Магілёўскай і Гомельскай вобласці, яны дэпрэсіўныя, там не тое, што там чэрнобыльскія праблемы, там праблемы ввогуле сацыяльна-эканамічнага развіцця. Гэта дзейнічае другі Чэрнобыль палітычны. Наступны момант. Я лічу, што варта наўпрост зараз у палітычным кантэксце задэклараваць пытанне выплат і адшкадаванняў і кампенсацый, якія павінна нам будзе выплаціць Расія. Бо Лукашенко гэтае пытанне зняў у 90-е гады. Словом, яно павінна быць пастаўлена. Яно павінна быць пастаўлена, яно павінна быць вернутае з вялікімі адсоткамі ад дачынення да таго, што, па сутнасці, Лукашенко гэта ўсё на гэтае зачыніў вочы, і потым расейцы казыряюць пра тое, што мы тут датавалі Беларусь, далі ім там 100 мільярдаў і гэтак далей. Гэтае пытанне палітычнае, оно павінна быць вернутае, оно павінна быць уключана ў палітычны маніфест, у палітычную праграму будучай Беларусі. Наступны момант. Трэба будзе нешта вырашаць з атамнай электрастанцыі. У гэтым кантэксце, лічу, па-першае, неабходна яе будзе нацыяналізаваць. Ніякіх выплат па крэдытах мы расейцам, калі яны паставяць гэтае пытанне. Канешне, тут ўсё толькі ў тым кантэксце, калі нешта памяняецца там у Расіі, у Беларусі. Ніякіх выплат, нішто мы не павінны выплачваць расейцам за пабудаванне гэтую станцыю, бо гэта быў палітычнае пытанне, гэта быў элемент акупацыі Беларусі. Яны выкарысталі атамную электрастанцыю як дадатковы элемент узалежнення Беларусі. І я лічу, пры удзеле міжнародных структур правесці сур'ёзны усебаковы маніторынг бяспекі гэтай станцыі, калі будзе выданы вердыкт, што станцыя ў выкарыстанні бяспечная, я лічу, што можна стварыць супольную нейкую фірму дзяржаўную па выкарыстанні гэтай станцыі разам з літоўцамі, бо я ведаю, што шмат прэтэнзій, шмат вельмі крытыкі з боку Літвы ў гэтым дачыненні. Я разумею іх заклапочанасць, гэта пытанне бяспекі, але я лічу, што мы у кантэксце сумеснага выкарыстоўвання маглі б стварыць нават кансорцыум 3 краін: Польшчы, Беларусі і Літвы, каб карыстацца гэтай атамнай электрастанцыяй, каб забяспечыць інтарэсы 3 краін. Гэта магло б стаць такім элементам кансалідацыі і ўзаемнай інтэграцыі. І думаю, што на гэта пагадзілася таксама і літоўскі бок. Вось што можна было б вырашыць пры умове, калі мы дасягнем перамен Беларусі. Я трошки тут яшчэ дадам. Тады ў 90-х годах, калі мы рыхтавалі это чарнобыльскае заканадаўства, мы падлічылі, Расія павінна была б за Чарнобыль кампенсаваць Беларусі на той час 300 мільярдаў даляраў. Я зараз глядзеў энцыклапедыі, там штосьці напісалі зараз 285, што як бы знішчана. Зараз гэта па сённяшніх коштах, гэта каля 600 мільярдаў. Это да, это зусім. Але на той час падлікі былі дакладныя, бо тады увесь Верховны Савет быў зацікаўлены в гэтым, тым ліку і тыя ж самыя ўжо камуністы, якія былі не камуністы. Ось, і заканадаўства было, я лічу, добрае зроблена, яно ўсё зараз знішчана Лукашэнкам. І вось тое, што вы гаварылі, Павел, я лічу, это хорошыя думкі і наконт нацыяналізацыі станцыі, наконт стварэння адпаведных камісій, кампенсацыі, і вяртання памяці і дзяцей. Але вот што цяпер рабіць? Бо у нас пануе зараз вот 2 Чарнобылі. Это палітычны Чарнобыль, ну і Чарнобыль радыяцыйны. Но пакуль ёсць палітычны Чарнобыль, пакуль яго не прыняць, мы з радыяцыйным Чарнобылем не ўправімся. На мой погляд, гэтае пытанне, вот што вы казалі, у прынцыпе, іх трэба ўжо ставіць цяпер, ставіць на будучыню, каб гэтае пакаленне, якое расце зараз, каб яно ведала, што мы павінны рабіць, бо это наша нацыянальная праблема. І з другого боку, я думаю, што нам трэба не забываць гэта, даваць інфармацыю
постоянно, просто регулярно і постоянно, бо я гляджу, що зараз це питання, так як з питанням ГУЛАГа, питанням сталінських репресій, воно як пішло на низ, тому що ну, зараз ми маємо війну, ми маємо того Мордора, який знищає Україну. Ось. Але гэтае питання нікуди не ділися. Тому я думаю, що треба, ми стараємося допомагати Україні, нашому там полку, ось всім людям, і гэтае питання так само треба підіймати. Магчыма, ось гэтыя зараз перамовы, якія вядзе Америка з Расіяй, з Українай, магчыма, дойдзе до мирного пагаднення. Я кажу толькі магчыма, бо праблем шмат. Так от, калі гэта дойдзе до мирного пагаднення, то гэтае пытанне аб кампенсацыі, аб Чарнобылі, аб демілітарызаванай зоне, аб Беларусі, яно павінна там стаяць. Бо міра не будзе, калі не будзе вырашана пытанне з Беларусі. Калі тут будзе стаяць Путін са сваімі войскамі навісаць над Украінай, міру і над Польшай, і над Прыбалтыкай, ніякого міра не будзе. Ну, тут галоўнае пытанне нават у тым, каб ён вывеў ядзерную зброю, Так. чаго ён не зробіць, безумоўна. Або вот я думаю, што тыя пытанні, якія вы сказалі, якія мы абмеркавалі, іх трэба ставіць сёння, гэта нашы інтарэсы нацыянальнага выжывання. І не толькі нашы беларускія, а ўсяго рэгіёна, тым ліку датычыць Украіны, Літвы і Польшчы, і ўсёй усходняй Еўропы. І Бог нам у дапамогу.